Это не мой проект, но мы уже разные люди. Ага. Все скинули так по 20 год. Мы не збиралися вельмі доўга, і быў вось такі кансенсус, што мы пакуль што не збіраемся, нічого не робім і наогул нічого не будзем рабіць. Але потым сабраліся менавіта, каб запісаць тыя рэчы, якія пісаліся ў Ракавым і намі разам. Але не было плана, што мы будем играть далей. Потому что мы думали, ну мы уже разные люди. Мы можем так просто собраться, як ведаешь, як супергурт. Думали, ну максимум там год потусуемся, пару концертов, все, и разбеглись. Але мы сели, покатались, перший тур, другие, и что-то, а ты ведаешь, понеслась та же история. Ага. Все скинули так по 20 год, и мы просто зразумели, вось наше место. Вось Godstower, мы тут як аблупленыя. І мы друг другу родныя, і таму мы можам гэта рабіць, можам працягваць гэта. І з'явілася мэта, што ну а як яшчэ зрабіць памяць у Ракаву? Ну толькі што працягваць яго справу. Тое, што зараз Godstower з'яўляецца, гэта не мой праект, гэта не праект Сіўцова. Гэта праект у Ракава. Атрымліваецца так, які мы падтрымліваем. Мы працягваем эту справу.